Раскол рускай праваслаўнай царквы, які адбыўся ў другой палове 17 стагоддзя у выніку сацыяльна-эканамічных пераменаў, у выніку рэформаў царкоўных патрыярха Нікана, з'явіўся асаблівай праблемай у гісторыі не толькі рускай дзяржавы, але і памежных краін. На тэрыторыю Беларусі, а дакладней беларускіх землях, якія ўваходзілі ў склад Вялікага княства Літоўскага, стараабрадцы стварылі своеасаблівую культуру побыта, веры, мастацтва, культуру стараабрадніцкага руху. І менавіта гэта умова стварыла своеасаблівыя адносіны з боку расійскага ўраду і ўспрыняцце такой з'явы, як стараабрадніцтва, не толькі унутранай, але і знешнепалітычнай праблемай. До 17 стагоддзя духоўных кіраўнікоў Маскоўскай Русі была Візантыя, і гэта вызначала пэўны накірунак жыцця, побыту, укладу Русі маскоўскай, пэўная абасобленасць ад захаду. І ўжо гістарычныя рэаліі 15 стагоддзя паказваюць на пэўны адыход ад уплыву Візантыі на праваслаўны бок Русі. Яшчэ Іван Грозны зазначаў, што грэкі нам не Евангелие. І ўжо пачынаючы з Фларэнтыйскай уніі 1439 года, калі грэкі заключылі унію з папам рымскім, на Русі пачалі адасоблівацца ад грэчаскай царквы і трымацца неяк нават варожа. Пасля таго, як Канстантынополь быў узяты туркамі і ўвогуле святасць грэчаскай Візантыі, іх сусветнага кіраўніка праваслаўнай царквы была страчана. Пераемніцай гэтай святасці святых прастолаў лічыла сябе Масква, Маскоўская Русь. І такім чынам князі-памешчыкі ператвараюцца ў князёў самадзержцаў з правам трымання веры і адзінства дзяржавы і царквы з агульным богаслужэннем на царкоўна-славянскай мове, што все ж таки садзейнічала аб'яднанню і згуртаванню ўсяго рускага народа. Пэўныя сацыяльна-эканамічныя, гістарычныя абставіны першай паловы 17 стагоддзя вымушаюць стварэнне своеасаблівага гуртка ревнителей благочестия ў Маскве, у першую чаргу сярод духоўных асоб. Тут мы будзем казаць і пра Нікана, на той час яшчэ архімандрыта, і яго паплечнікаў Івана Неронова, протапопа Авакума. Сюды ўваходзілі нават прадстаўнікі вышэйшых саслоўных структур, нават сам цар Алексей Михайлович. Асноўная мэта гуртка гэта было вяртанне праваслаўя да той чыстай веры візантыйскай, якая была прынесена на Русь з першых дзён яе хрышчэння, бо за пэўны час гістарычных абставін гэта і пэўныя недакладнасці ў перакладзе, пэўныя змены ў богаслужбовых момантах, которые адбываліся, прывялі да розных варыянтаў і правядзення службы і прачытання святых тэкстаў. Але все ж таки гістарычна так складваецца, што ўжо ў 50-е гады 17 стагоддзя гурток скасоўваецца, бо разыходзяцца поглядамі яго асноўныя апалагеты. Нікан, ужо патрыярх на той час, ставіць асноўнай мэтай збліжэнне культу абрадаў, звычаяў рускай праваслаўнай царквы да тых абрадаў, которые на той момант наставалі ў грэчаскім саборным жыцці. То бок чыстае перакладанне тэкстаў тых жа самых кніжных з грэчаскай мовы сучаснай на той час на царкоўна-славянскую мову. Спачатку яго прыхільнікі, а пасля супраціўнікі, ўжо Іван Неронаў, протапоп Авакум, ставяцца другой думкі, што вяртацца трэба не да існай грэчаскай
культуры, якая сучасная, а менавіта да старажытна-грэчаскіх кніг, да старажытна-грэчаскіх тэкстаў. І такім чынам складаюцца дзве дастаткова важныя такія апазіцыйныя думкі, як вяртаць рускую праваслаўную царкву да адзінства, да пачатку яе візантыйскага. Прычынай пачатку расколу ўсё ж можна лічыць рэформу патрыярха Нікана, которая пачыналася з 1953 года. Яго дастаткова сляпое, няўдумлівае сыходжанне пэўным тэкстам, без перабору, без адаптацыі на славянскія землі. Так, ўжо памяць 1653 года, разасланая па асноўным цэрквам і прыходам Святой Русі, забараняла двухперсце і забараняла зямныя паклоны, замяняючы іх на нізкія паясныя. І так, ужо ў 1654 годзе на Маскоўскім саборы патрыярх Нікан агучыў і зацвердзіў все новаўвядзенні, которые былі прызнаны з гэтага часу. Па-першае, гэта датычылася перстаскладання. Старажытнае двуперстнае складанне замянялася на трохперсце. Што гэта значыла? У старажытнай культуры з часоў прыняцця праваслаўя на Русі двухперсце у першую чаргу ставіла адзінства Бога бацькі, Бога сына і Бога чалавека Хрыста. То бок два перста, которые у першую чаргу славілі боскі і чалавечы пачатак у Хрысту, і складзеныя побач тры персты паказвалі на Святую Троіцу. Прыхільнікі новых рэформ все ж такі надавалі першынства гэта трыадзінству Бога бацькі, Бога сына і Святога Духа. Закранула рэформа сімвал веры. Напрыклад, у старых кнігах было пазначана і в Духа Святого, Господа істинного і животворящего. У новой же рэформе слово «истинного» было выключено. Відаць, рэформа закранула і самае святое, што ёсць у царквы, гэта крыж. Для рускай праваслаўнай царквы быў характэрны васьміканцовы крыж, які аб'ядноўваў саму скрыжаванне, на якім быў Христос, верхнюю таблічку з тітламі «Ісус Христос, царь славы» і ніжняе падножжа. Рэформа, з аднаго боку, не закранула гэта. Яна прызнавала васьміканцовы крыж, але як асноўны заставаўся чатырохканцовы, як называлі яго старабратцы, латынскі. Частка рэформы, канешне, была зведзена на пераклад кніг, тэксты каторыліся, правіліся па нонаву, і таму для старабрацаў была характэрна форма, што за аз адзін яны гатовы былі пайсці на смерць. Закранула рэформа і царкоўныя спевы. Старажытны крюкавы знаменны спеў, гэта адзінагалосе в унісон, было заменена на шматгалосе нотны распеў партэсны, который быў успрыняты пазнейшай царквою. Тое ж самае датычылася і архітэктуры. Знакамітыя шатровыя храмы, которые пачалі ўзводзіцца на Русі ў 16 стагоддзі, таксама падпалі пад забарону. Нават само напісанне імя Ісус Христос было зменена. Па старажытным каноне Ісус пісалася з адным «і». Новыя ж правілы уводзілі напісанне «Іісус» з двумя літарамі «і». І гэта здавалася нейкі здзек з людзей, которые все-таки прымалі святыню як нешта нязменнае і нешта статычнае.
У вырашэнні пытанняў рэформы было ўцягнута не толькі духавенства, то бок рэформа пераставала быць выключна царкоўнай, яна станавілася сацыяльна значнай. Таму і сяляне, і купецтва, і шматлікая знаць уключыліся ў змаганне з новай верай. Так, у змаганні з новай верай побач з пратапопам Авакумам узяліся князі Трубецкія, Міласлаўскія, баяры Марозавы. Згадаем тую ж самую баярыню Марозаву, которая побач з агняпальным пратапопам змагалася на раўне. Ужо ў 1655 годзе на адным з маскоўскіх сабораў двухперсце было проклята, і двухперснікі, тыя, хто ім карыстаўся, былі адлучаныя ад царквы і прыпадалі пад улажэнне 1649 года, калі злачынства супраць веры і царквы каралася смерцю. У змаганні з новай верай уключыліся самыя розныя сацыяльныя групы насельніцтва. Ад сялян, гаражан да князёў і баяр. Таму што новыя змены сацыяльныя, эканамічныя, у тым ліку датычыліся і царкоўнай рэформы. Так, у жніўні 1667 года пратапоп Авакум са сваімі паплечнікамі быў арыштаваны і сасланы ў Белаазерскі манастыр. Менавіта там ён быў пакараны смерцю праз спальванне. Той же самы лёс чакаў і знакамітую баярыню Марозаву, которая за адданасць старой веры была пазбаўлена маёмасці, саслана ў Бораўскі манастыр і свае апошнія дні правяла ў земляной яме, дзе была заморана голадам. Сярод прыхільнікаў і паплечнікаў пратапопа Авакума ў Маскве варта ўзгадаць папа Казьму, менавіта з царквы ўсіх святых, што на Кулішках. Про Казьму Авакум писал: «Кузьма добрый человек, я в его церкви и детей своих духовных причащал. Со мною говаривал, по обедню поет в алтаре, а я на клыросе у него певал». Таким чынам, паслядоўнікі старога абраду, паслядоўнікі пратапопа Авакума з'яўляліся на тэрыторыі ўсёй Русі. Больш 300 гадоў таму пачаўся перыяд змагання з старым нядобрым у імя добрага, новага. Пачаўся ён з чарговых указаў цара альбо ураду: з заўтрашняга дня рабіць так і так. І гэта супярэчыць ужо сутнасці традыцыйнага чалавека. І той же самы указ 1653 года, который адмяняў дваеперсце, адмяняў зямныя паклоны. Менавіта тое, з чым Русь прыняла хрысціянства ад Візантыі. Менавіта тое, з чым рос кожны чалавек. Менавіта тэксты тых кніг, на якіх вучыліся дзеці. І не трэба думаць, што Авакум і яго паплечнікі былі супраць нечага новага. Менавіта яны яшчэ ў першай палове 17 стагоддзя прапановвалі рэформы ў царкоўным укладзе. Скарачэнне службаў, спрашчэнне пэўных абрадаў, увядзенне ў богаслужбовую практыку расповедаў святарскіх. І такім чынам галоўнае, супраць чаго былі староннікі старой веры, гэта сляпых зменаў дзеля зменаў. Менавіта супраць простага перакладу дзеля перакладу, на які пайшоў патрыярх Нікан. Менавіта гэты час стаў дастаткова цяжкім для рускага народа. Тое, у што яны верылі, тое, што верылі іх бацькі, дзяды, стала па-за законам, стала еретычным, стала неправільным. Менавіта ў гэты час рускі чалавек стаў на сваёй зямлі ізгоем. Менавіта ў гэты час
рускі чалавек пачаў задумвацца аб тым, што для таго, каб захаваць сваё роднае, патрэбна пакінуць межы сваёй краіны. Гэта і спарадзіла пэўныя шляхі эміграцыі рускіх стараабрадцаў, у тым ліку і на беларускія землі.